Яе называлі беларускай Жаннай Дарк. Але можа гэта Жанна Дарк, французская Эмілія Плятер. Яна нарадзілася ў шляхецкай сям'і, дзе цанілі адукацыю і гонар. А калі на нашых землях пачалося паўстанне супраць расійскай улады, Эмілія не засталася ў баку. Пастрыгла валасы, зрабіла сабе форму і сабрала ўласны атрад. 280 пехацінцаў, 60 коннікаў і сотні сялян з косамі. Яны ваявалі пад Уценай, за Коўна, за Шаўлей. Салдаты казалі, калі глядзіш на Плятер, страх знікае. Яе называлі амазонкай паўстання, але яна не шукала славы. Казала, што проста робіць тое, што павінен рабіць кожны, хто любіць сваю зямлю і не хоча жыць пад чужой уладай. Яна не дачакалася перамогі, захварэла і памерла напрыканцы паўстання. Але яе імя засталося. Пра яе пісаў Міцкевіч, мастакі малявалі партрэты, а людзі перадавалі гісторыю пра тую, што не баялася. Бо часам, каб стаць легендай, дастаткова проста выбраць свабоду.